У імя Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры у Христе, переживаем другую неделю після Пасхи, неделю Божої милосердності. І сапраўды кожны з нас, напэўна, дасведчыў, чым ёсць Божая милосерднасць і як часта мы аб ёй просім. Як часта хочам, каб Бог быў милосердны да нас, бо мы недасканалыя. Але да такіх недасканалых Ён прыходзіць, каб паказаць сваю любоў. Таму запрашаю вас да гэтай малітвы. У гэтай святой імшы я буду маліцца за ўсіх парафіянаў, просячы для жывых аб Божым благаслаўленні і ўмацаванні у шляху да збаўлення, а для памерлых Божай милосерднасці і збаўлення. Таксама падчас гэтай святой імшы на аднаго хрысціяніна у касцёле стане больш. Сёння Дмітрый стане сапраўды тым, хто далучыцца да супольнасці касцёла. Таму вітаю бацькоў хрустных, самога віноўніка, таго, што вы тут так святочна апранутыя, так сапраўды з такой радасцю знаходзіцеся. І на пачатку, зноў жа, як такі абрад прыняцця, спытаюся ў вас. Дарагія бацькі, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Дмітрая? Дарагія бацькі, просячы хрусту для вашага дзіцяці, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христос? Это да бацькоў было хрустнае час зараз. Яшчэ адно пытанне канкрэтна для вас. Ці вы, хрустныя, гатовыя дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязак? Дмітрый, касцёл Божы прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста збаўцы цябе пазначаць бацькі і хрустныя. Хвала на вышинях Богу, а на землі спокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный, Езу Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалимо Отця. Амин. Молимся. Боже, бясконца милосердны, Ты праз штогадовае святкаванне Вялікай ночы ажыўляеш веру Твайго народа.
Просим Тебе, повеличь у нас свою ласку, каб мы глубей спостигли велич хросту, яким были охрещенные, могутность духа, яким были одродженные, и коштовность крови, якой были откупленные. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Усе тыя, хто паверыў, былі адзіныя сэрцам і душою, і ніхто не называў уласным нічога з маёмасці сваёй, якая належала яму, але ўсё ў іх было супольнае. Апосталы з вялікай моцаю давалі сведчанне пра ўваскрасенне Пана Езуса, і ўсе яны мелі вялікую ласку. Не было сярод іх нікога, хто б цярпеў нястачу, бо ўсе, хто валодаў зямлёю або дамамі, прадавалі іх і прыносілі грошы ад продажу і клалі да ног апосталаў. І раздавалася кожнаму паводле патрэбы ягонай. Гэта Слова Божае. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Няхай скаже Израиль навеки милосердность Ягоная. Няхай скаже цяпер дом Аарона навеки милосердность Ягоная. Няхай скажут тые, кто боится Пана, навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Правица Пана узнялася высоко, правица Пана проявила силу. Не помру, але жить буду и обвящать справы Пана. Моцно покарал мяне Пан, але на смерть не выдал. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Камень, откинутый будовниками, стал головою вугла. Пан учинил гэта и дивно яно у вачах наших. Вось день, який Пан учинил, будем радоваться в им и веселиться. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Читание першего послания святого апостола Яна. Умилованные, кожны, хто верить, что Иисус есть Мессия, от Бога народжены, и кожны, хто любит того, кто народил, любит и народженного от Его. По тем познаем, что мы любим детей Божьих,
калі любім Бога і захоўваем запаведзі Яго. Бо любоў да Бога ёсць у тым, каб мы захоўвалі Ягоныя запаведзі, а запаведзі Яго не з'яўляюцца цяжкімі. Бо ўсё, што народжана ад Бога, перамагае свет. І гэтай перамогай, якая перамагла свет, ёсць наша вера. Хто ж перамагае свет, калі не той, хто верыць, што Езус ёсць Сынам Божым? Езус Христус прыйшоў праз ваду і кроў, і праз духа, і не толькі праз ваду, але праз ваду і кроў. І дух сведчыць пра Яго, бо дух – гэта праўда. Гэта Слова Божае. Радостное свято пасхальная хвяры, верные приносят прославлення дары. Откупил овечек Христос наш безвинный, поєднав зайцом нас, змив грахи провини. У баї великим смерть життя сустрела, хоть помер усё ж ён, володарить смело. Откажи, Мария, что бачила в дорозе, у вас крос живий он, годі быть тривозе. Гэтому анёлы свідками там стали, толькі полотно ды вопратки ляжали. У вас крос жо Христос, Бог мой и надея, местом же споткання буде Галилея. Сапраўды воскрос ён, гэта цуд правдивый, смерти пераможца, будь жалітостивый. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты поверив, Тамаш, тому, що вбачив мене, каже пан. Щасливі ти, хто не бачив, а повірив. Аллилуйя, Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пане. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам!» І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі.
Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой, і не будзь няверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб веруючы, вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка. Як я ўжо казаў, не так даўно мы адсвяткавалі Пасху. Вось толькі што была гэтая урачыстасць, і, магчыма, у кагосьці яшчэ нават у халадзільніках засталася ежа, што на Пасху гатавалі. І ведаеце, мы яшчэ жывем у гэты час, і варта адказаць сабе яшчэ раз на пытанне, чым жа ёсць для нас Пасха. Ці не ёсць яна толькі тым святам, якое мы адзначылі ў календары, як Новы год, пасля якога аліўе таксама там месяц яшчэ даедаецца. Але чым была Пасха для тых, пра каго чуем у гэтых Евангеліях, пра каго чуем у гэтых чытаннях, якія чытаем вось ужо апошнія дні. І сапраўды для іх Пасха гэта было не толькі свята, гэта была падзея, якую яны перажывалі зноў і зноў. Падзея пераходу габрэйскага народу з рабства Егіпта да абяцанай зямлі, да зямлі, дзе яны былі свабодныя, дзе самі сталі народам незалежным ні ад кога, моцным. І для Езуса таксама Пасха, якую ён святкаваў са сваімі вучнямі, быў момант пераходу. Ад таго, што яны разумелі як хлеб і віно да цела і крыві збаўцы. Ад моманту страху да радасці. Ад толькі абяцанняў да спаўнення гэтых абяцанняў. І сапраўды, гэты вялікі пераход здзяйсняўся заўсёды ў гісторыі тых, хто верыў у Хрыста. Верыў у Бога, у збаўца. І мы таксама толькі што адсвяткавалі Пасху, і варта спытацца, ці для нас гэта быў, ці для нас гэта ёсць пэўны пераход, які мы пачалі і да чагосьці дайшлі. Ці змяніла нас тая падзея, на якой мы прысутныя? Ці змяняе нас кожная Еўхарыстыя, кожная маленькая Пасха, якая здзяйсняецца на гэтым алтары? І калі прыгледзімся, то што адбывалася ў Евангеліі? На апошняй вячэры тыя словы Езуса: «Бярыце і ешце гэта цела маё, бярыце і піце і кроў мая», гэта быў пачатак гэтай Пасхі. Пачатак таго, што Езус хацеў здзейсніць далей. Бо з чаго пачынаецца гэты пераход у Пас? Пераход Пасхі. Пачынаецца з таго, што народ усвядоміў, нават, можа, не да канца яшчэ усвядоміў, што яны рабы. Але ў той момант у Егіпце яны ведалі, што гэта нармальна, мы ўжо прызвычаіліся, сотні гадоў так ёсць, і нічога страшнага, але пачалося ўсё з таго, што прыйшоў Маісей і сказаў, што гэта дрэнна, у Бога на вас іншы план. І таксама габрэйскі народ у часы Езуса жыў, як умеў, чакаў Месію, спаўняў пэўныя рэлігійныя абавязкі, але прыйшоў Езус і сказаў: у Бога на вас іншы план. І наша Пасха – гэта таксама момант, калі Бог прыходзіць у нашае жыццё і кажа: вам, канешне, добра, камфортна, вы ўжо прызвычаіліся, але план Бога адносна вас іншы. І нават хрост, які хутка будзем цэлебраваць для Дзмітрыя, калі ён пачынаецца? Пачынаецца, вось тут, на імшы, там святар кажа, здзяйсняе гэты рытуал. А калі заканчваецца, як па-вашаму? Можа, браты і сёстры Дзмітрыя, яны ўжо ахрышчаны, яны ўжо ведаюць там, не? Ясна, не даб'ешся. Заканчваецца хрост, калі мы становімся перад Богам, і ён кажа нам, што так, всё, здзейснілася. Калі мы ўжо памрем. А ўсё, увесь астатні час, усё нашае жыццё гэты хрост трывае.
Ведаеце, мне гэта нагадвае момант пілігрымкі ў Сантьяго де Кампастэла, дзе на працягу кожнага дня ў пілігрымы у такі пашпарт пілігрыма атрымоўваюць пячаткі, што яны сапраўды не халтурылі, а ішлі. І так на працягу ўсяго нашага жыцця мы атрымоўваем гэтыя пячаткі, каб пасля, калі дойдзем да мэты, спраўдзілі, ці сапраўды не пад'язджаў, ці не прапускаў дні, дарогі, але ці сапраўды ішоў. І Пасха, яна сапраўды перамяняе нас праз кожны дзень, калі мы яе перажываем. У Евангеліі сёння мы бачым, што Езус фактычна паказвае нам зноў жа вобраз Эўхарыстыі, вобраз таго, што адбываецца на кожным алтары. Незалежна, ці гэта алтар умаладзечна драўляны, ці гэта маленькі алтар з каменя ў пячоры адшэльніка якога-небудзь, ці гэта алтар у папскай базіліцы, дзе папа цэлебруе Эўхарыстыю. На кожным алтары Езус прыходзіць, і што адбываецца? Паглядзіце, мяне заўсёды гэта здзіўляла, што Езус, прыйшоўшы, не пастукаў у дзверы ці ў акно. Кажа, гэта я, упусціце мяне, калі ласка, бо тады б, напэўна, можа б і не пусцілі Езуса. Былі так напалоханыя з-за страху перад юдэямі, але уваходзіць і становіцца пасярэдзіне. Не дзесьці збоку, Маша, звярніце на мяне ўвагу, я тут, все нормально, але ўваходзіць становіцца пасярэдзіне, каб паказаць, што ён цэнтр гэтай супольнасці. Ён сэрца, вакол якога ўсё здзяйсняецца. І гэта першы момант, які варта памятаць, чаму мы сюды прыходзім і як здзяйсняецца наша Пасха. Бо мы часам прыходзім з думкаю пра нас. Божа, у мяне праблема, у мяне абавязак, я сюды прыходжу, каб свае планы заспакоіць і рэалізаваць. І забываем, што у яго на нас іншы план. У яго для нас план збаўлення, які мы часам нават не ўсведамляем. Тыя людзі, якія выйшлі з Егіпту яшчэ дзесяцігоддзі, не ўсведамлялі, а чаго мы сюды выйшлі, што Богу ад нас патрэбна. Так жа жылі нядрэнна, кармілі нас, нешта над галавой было, у Егіпце цёпла. Хто быў, лятаў адпачываць, ведае, што жыць можна неяк. І ведаеце, сапраўды у Бога на нас зусім іншы план. І Езус, прыходзячы, становіцца пасярэдзіне, паказваючы, што ён цэнтр гэтай супольнасці, кажа гэтыя словы «супакой вам», якія з грэцкай мовы, з арыгіналу, калі мы паглядзім, то маюць таксама сэнс. Гэтае слова «супакой», яно мае на ўвазе таксама пэўнае паяднанне, пэўнае прымірэнне. Бо тыя вучні, якія былі ўжо раскіданы, разбіты, бачыце, нават тут не ўсе разам сабраліся, Езус дае аб'яднанне той супольнасці, якая аказваецца вакол яго. А гэта мы з вамі сёння, вакол яго. І калі мы прымаем ад яго гэты спакой, ён нас прымірае. Бо гэтыя словы, якія перадаем адзін аднаму, пасля гэта будзем чуць «супакой табе», калі перадаем адзін аднаму знаку супакою, ці сапраўды гэта нас аб'ядноўвае і прымірае. Ці мы кажам на словах «супакой табе», ў галаве думаем, а я помню, што ты такі, я табе ўсё прыпомню, я табе яшчэ пакажу. Сядзім разам, усміхаемся адзін аднаму, а часам у сэрцах непрабачэнне. І Езус дае сапраўдны супакой, сапраўднае паяднанне, якое вядзе да таго, пра што чулі ў першым чытанні, калі чытаем, што ўсе, хто паверыў, былі адзіныя сэрцам і душою. І маёмасць агульная, і сапраўды дапамога не было чужых людзей, але дапамагалі адзін аднаму як члены адной сям'і. Як тыя, хто любяць адзін аднаго дасканала. І далей гэты момант, калі Езус адыходзіць, гэта быў дзень уваскрасення, і Тамаша, няверуючага, не было з імі. І паглядзіце, калі кажуць Тамашу, мы бачылі Пана, ён не верыць. Кажа, пакуль не дакрануся да гэтых ранаў, я не паверу. Я не буду прымаць, што так яно і было. І колькі людзей у нашым жыцці, нават нашых самых блізкіх, нават тых, як гэтыя вучні прайшлі разам такую дарогу, калі мы прыходзім з-за святой імшы, калі вы сёння прыйдзеце дадому, да сваіх знаёмых, блізкіх, калі скажаце ім, мы бачылі Пана, які ў вас рос, хто вам скажа, сядь лепш тэлевізор, паслухай, паглядзі, не лезьце да гэтага Пана, я табе не веру. Колькі такіх? Колькі такіх скажуць, што пакуль не дакрануся, пакуль не стане перада мною Езус, не патрасе мяне за плечы, не скажа, што вось я, не паверыць. Шмат, правда, якія б словы мы ім не казалі. І што важна ў гэтым, што Тамаш, нягледзячы на тое, што не верыў, усё роўна прыйшоў у наступную нядзелю, каб быць у гэтай супольнасці. Скажам так, той, хто не хадзіў ніколі на святую імшу ў нядзелю, прыйшоў, каб паглядзець, а можа і праўда ён штосьці бачыў.
І гэта было вялікае сведчанне ўжо з боку вучняў, што зумелі сказаць так, што Тамаш прынамсі прыйшоў. А пасля, калі прыйшоў, змог дакрануцца да ранаў Езуса, да тых ранаў, якія мы яму нанеслі падчас нашых грахоў. Тых ранаў, якімі мы прабілі яму рукі, ногі, бок, якімі бичавалі яго. І у гэты момант Тамаш сапраўды атрымоўвае сапраўдную веру, калі дакрануўся. І, ведаеце, для нас, хрысціянаў, гэта вялікі выклік. Калі хтосьці прыйдзе на гэтую Еўхарыстыю, калі хтосьці прыйдзе ў нашае жыццё, ў нашыя сем'і, ці ўбачыць там раны Езуса, да якіх можа дакрануцца, ці ўбачыць там жывога Пана, які з мёртвых паўстаў, ці ўбачыць там тую Пасху, якая здзяйсняецца. І калі гэты хрост, альбо гэтая Пасха, яны былі там калісьці ў календары, мы іх там пакінулі, то не ўбачыць і не дакранецца. Калі ж мы жывем гэтай Пасхай і гэтым хростам, калі кожны дзень напоўнены прысутнасцю Бога ў нашым жыцці, праз тое, што даведваемся пра яго штосьці новае, праз тое, што молімся, праз тое, што ў нашым доме побач з тэлевізарам часам все-таки стаіць нейкі абраз, крыж нашага Пана, праз тое, што бачныя ў нашым жыцці гэтыя сімвалы і знакі нашай веры, то праз гэта, магчыма, нехта і задасца сабе пытаннем, ці Пан сапраўды ўваскрос, і што гэта значыць у нашым жыцці. Ведаеце, сапраўды многія рэчы, якія мы бачым толькі як святы, як пэўныя падзеі, гэта толькі пачатак, які не заканчваецца так хутка. І тое, што Дзмітрый пачне сёння, яно закончыцца праз доўгія дзесяцігоддзі. А як закончыцца, гэта таксама ў руках тых, хто побач. Бо цяпер я сумняваюся, што праз гадоў 20 ён вам перакажа, пра што ксёнд сказаў на святой імшы ў час, калі яго крысцілі. Не думаю, што будзе памятаць. Вы, магчыма, штосьці і будзеце. І таму адказнасць на бацьках і хросных заўсёды ляжыць вялікая. Бо вы можаце ўкласці ў яго жыццё тое, чым жывеце самі. І калі жывеце гэтай прысутнасцю Богу, калі сапраўды яна ёсць у вашай сям'і, то ён гэта ўбачыць. Бо можна быць вялікім тэарэтыкам і расказваць пра тое, што Бог існуе, які ён добры, але калі вы самі гэтым не жывеце, то любая тэорыя, яна застаецца тэорыяй. Мы ж все-таки хрысціяне, гэта практыкі, якія прагнуць дакрануцца, якія прагнуць сапраўды гэтых жывых адносінаў. І таму, браты і сёстры, сёння Езус прыходзіць і да нас, становіцца пасярод нас, прапускаючы нават і ўваход, і ўсё адразу становіцца тут і кажа: спакой вам. Паяднайцеся, будзьце адным цэлым, адным касцёлам. І калі так будзе, то сапраўды убачыце плёны ласкі, плёны нашай веры, якія перамяняюць жыццё. Таму сёння, калі прыйдзе і скажа так, давайце сапраўды мець адкрытае сэрца, каб, выходзячы з гэтай святыні, адразу ж не забылі пра гэта прыбірэнне, пра гэты спакой, не пачалі сварыцца па дробязях, але былі сведчаннем для ўсяго гэтага свету, які вакол нас, аб тым, што Пан сапраўды ўваскрос. Амэн. Цяпер адбудзецца непасрэдна сам абрад хросту, таму прашу бацькоў хросных, ну і, канешне, Дзмітрая падысці крыху бліжэй.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Милостивый Ойче, прими дары Твоего народа, и одродженных праз сакрамент Христу. Учини, каб усех, хто праз визнання веры и Христ отрымал новое життя, досягнули вечного счастья, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердце, Возносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Ладно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавена, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа. А хоры анёлаў разам з усімі святымі спявають Табе гімн хвали, неспинно вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинах. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святога, Ты ўсё ожыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта
дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ў васкрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы яго дарагога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць убіласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Дорогие браты и сестры, гэтае дзіця, адроджанае праз хрост, называецца і з'яўляецца дзіцём Божым. У сакраменце канфірмацыі яно атрымае паўнату Духа Святога, а прыступаючы да алтара Пана, стане ўдзельнікам яго ахвярнай гасціны і разам з усім касцёлам будзе называць Бога Айцом. Таму цяпер у духу усыноўленых дзяцей Божых, які мы атрымалі ад імя гэтага дзіцяці, молімся разам, як навучыў нас Jesús Христос. Ойче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас од усяго злога, дай ласкава супокою дні нашыя, да памажы нам у милосердности Твоей, каб мы былі заўсёды вольны ад граху
і заховані ад усялякага неспокою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно з Твоєю волей одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володаєш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на собі грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі грехи світу, подари нам супокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не варта, как Ты увайшов до мене. Пані, скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Ісус помцом воскрес, Аллилуйя, мир и радость нам принес, Аллилуйя, и Он в славе и красе, Аллилуйя, на земле спевайте все, Аллилуйя, и Он в славе и красе, Аллилуйя, на земле спевайте все, Аллилуйя. Божую явив любов, Аллилуйя, у найбольшим избавил, Аллилуйя, смерти владу Он скрышил, Аллилуйя, рай небесный нам открыл, Аллилуйя, смерти владу Он скрышил, Аллилуйя, рай небесный
Помолимся. Просим Тебя, всемогутный Боже, учини, каб прийняти нами пасхальний сакрамент, завсёды был дейсным у наших душах, праз Христа Пана нашего. Дякую за супольную молитву. На хвилинку затрымайтеся, будуть об'яви. Па-першае, вялікі дзякую ўсім за кожную ахвяру, за дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй за зычлівасць, ахвярнасць і клапатлівасць. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак Асійскі. Заклікаем да малітвы за нашу айчыну, за Беларусь, у панядзелак падчас набажэнства шляху святла, у аўторак у час малітвы перапрашэння, пасля вечаровай святой імшы і ў чацвер падчас адарацыі Найсвяцейшага сакраменту, якая пачынаецца ў 16:00. Запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, і там можна знайсці розныя рэчы, якія дапамагаюць у нашым рэлігійным жыцці. Асабліва прыгадваю пра рэлігійныя часопісы, прэсу. Зразумела, што зараз такія часы, што калі ёсць інтэрнэт, можна і без часопісаў шмат чаго знайсці. Але ёсць там статьі, якія не трэба шукаць, якія дапамогуць у нашым рэлігійным жыцці, альбо можаце з гэтых часопісаў, якія набудзеце тут, зарабіць падарунак тым, хто інтэрнэтам не карыстаецца і не выходзіць з дому, напрыклад. І гэта таксама евангелізацыя, гэта таксама вестка аб тым, што Пан уваскрос. І таксама рэдакцыі гэтых часопісаў прыгадваюць, што яны заўсёды за сваіх чытачоў моляцца кожны тыдзень. Так што таксама дзеля плёну гэтай малітвы запрашаю. Да ўвагі дарослых, якія ніколі не былі ў сакраментах, то ёсць запіс на падрыхтоўку да гэтых сакраментаў, споведзі, эўхарыстыі, запіс у сакрыстыі. Працягваюцца біблійныя сустрэчы для дарослых па аўторках у 19:30 у катэхетычнай сале унізе касцёла. Таксама у нашай парафіі пэўны час у 2 этапы адбываўся, можа, чулі ў аб'явах, біблійны конкурс для дзяцей. І вось было 2 катэгорыі, да 11 гадоў і пасля 11 гадоў, і ў гэтым рэлігійным конкурсе проста агучу тых дзяцей, з якіх можна браць прыклад, якія былі пераможцамі ў гэтых конкурсаў. Першае месца з малодшай катэгорыі заняла Аўрэлія Каралькова, набыўшы 43 бала з 44 магчымых. І яна паедзе таксама адна з тых, хто паедзе ў Віцебск на наступны этап. І добры прыклад, як дзеці ведаюць нават святое пісанне, а былі там пытанні, я сядзеў у камісіі, я не на ўсе, не факт, што адказаў бы, ведаеце, таму падрыхтоўка вялікая рэч. Другое месца са старэйшай катэгорыі заняла Паліна, напісала сястра фамілію, Баева, хіба што так, 44 балы, максімальная колькасць. Таксама ведайце сваіх герояў, маліцеся за іх і шукайце, каб мы таксама ведалі так Божае Слова, як гэтыя дзеці на дзіва. Таксама ёсць усе гэтыя аб'явы на нашым парафіяльным сайце, запрашаю карыстацца. Вам жадаю добрага тыдня. І памятайце заўсёды аб тым, што гэты свет і мы часам хацелі б быць нармальнымі, бо нам здаецца, калі мы нармальныя, то ніхто нас не будзе чапаць, будзем спакойна жыць сабе, але нармальных таксама чапаюць толькі крыху пазней, чым ненармальных. Мы пакліканы да таго, каб быць ненармальнымі ў Хрысце, ў добрым сэнсе гэтага слова. Каб сапраўды сведчыць аб тым, што Пан у нашым жыцці жывы. І няхай са здзіўленнем пазіраюць, але у Бога на нас свой план. Памятайце аб гэтым. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Схіліце галовы на благаслаўленне. Пан Бог усямагутны, які праз свайго Сына, народжанага з Панны Марыі, дае хрысціянскім маці радасць надзеі на жыццё вечнае, якая заззяла для іх дзяцей, няхай благасловіць маці гэтага дзіцяці,
каб так, як цяпер дзякуе Богу за атрыманае патомства, яна заўсёды была ўдзячная Яму разам са сваім дзіцём у Езусе Христе Пану нашым. Amen. Пан Бог усемагутны, які дае дар жыцця на зямлі і ў небе, няхай благословіць бацьку гэтага дзіцяці, каб ён разам са сваёю жонкаю словам і прыкладам даваў свайму дзіцяці першае сведчанне веры у Езусе Христе Пану нашым. Amen. Пан Бог усемагутны, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога, да вечнага жыцця няхай шчодра благословіць гэтых верных сваіх, каб яны заўсёды і ўсюды ўтваралі жывую еднасць з усім народам Божым. Няхай усіх тут прысутных ён адорыць сваім супакоем у Езусе Христе Пану нашым. Amen. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокое Христа, Аллилуйя, Аллилуйя. Дякуєм Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пастор злого духа, будь нам обороною. Князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекла сатану и інших злих духов, які нас